На пачатку снежня на беларуска-украінскай мяжы затрымалі былога палітвязня Мікалая Аўтуховіча. У 2005 годзе яго асудзілі за нявыплату падаткаў. Праз 4 гады Мікалай трапіў за краты за незаконнае захоўванне 5 паляўнічых патронаў. Взрыв на парковке в Гродно произошел ночью 20 ноября. Цяпер яго падазраюць у падпалах аўтаў сілавікоў і незаконным захоўванні зброі. И еще одну акцию устрашения Автухович и подельники совершили в Волковыске 2 октября. Сначала сожгли машину милиционера. Она стояла рядом со студенческим общежитием. Аб затрыманні сябра Васіль Завадскі даведаўся праз сацыяльныя сеткі. Тая атмасфера, якую зараз імкнецца стварыць рэжым у нашай краіне, это відавочна атмасфера страху. Бо ў яго няма іншых рэсурсаў, толькі як напужаць людзей. І мне здаецца, вось на это паказаць ту карцінку, што нехта там імкнуўся дзейнічаць гвалтоўна. Напэўна, яны вырашылі, што Мікола вельмі добра падыходзіць на гэтую роль. Мікалай Аўтуховіч вядомы сваёй актыўнай грамадзянскай пазіцыяй, ветэран афганскай вайны. Ягоныя сябры ўпэўненыя, справа супраць яго сфальсіфікаваная. Але Мікалаю пагражае да 15 гадоў зняволення. Асабліва, калі прагучалі гэтыя словы пра тое, што там тонамі вазілі зброю з Украіны. Ну, слухайце, тонамі вазілі зброю хто? Мікола Аўтуховіч, бацюшка з вёскі з матушкай, ці гэты чалавек, якога вось таксама перад Новым годам затрымалі без нагі. Мікалая Аўтуховіча ўтрымліваюць у СІЗА КДБ. Вось пасылка, якую адпраўляў Мікола перад Новым годам, якую я недавно вымушаны быў забраць на пошце, бо вярнулася назад, не прынялі яе. Асабістыя рэчы, нейкія простыя сродкі гігіены, элементарныя прадукты пітання, харчавання. Спадар Васіль кажа, што ў сваякоў Мікалая перадачы таксама не прынялі. Калі я яго спытаў, чаму ў мяне не прымаеце ўсё-такі, ён пачаў казаць, што вот згодна з правілам унутранага распарадку. Я ему достаю правила гэта показывал. Покажите мне, где это вот написано. Бо нема подстав, нигде не написано, ни в законе об утрыманні асобы пад вартай, і ні ў гэтых правилах унутранага распарадку нема такой подставы не прыняць перадачу ці пасылку. Не адзін тыдзень праваабаронцы дабіваюцца, каб да Аўтуховіча ў следчы ізалятар трапіў адвакат. Я ходил, занималась, жонка моя сходила, занимала чаргу з 6 раніцы, з 9, по-моему, яны працуюць КДБ. Але гэта не дапамагло, мы былі першыя, не пускалі ўсё роўна адвакатаў. Я лічу, это абсалютна працэсы, як гэта сказаць, карцінныя, то бок это, як справа Ліневіча, справа дзедка, якога моцна збівалі. То бок это такія рэчы, якія наканаваны запугаць грамадства, таму ніякіх дачыненняў ні адвакатаў, ні дапамогі яму, ні сувязі, ні з ім, ні ад яго. На пачатку снежня сілавікі прыйшлі з ператрусам і да сяброўкі сям'і Аўтуховіча Алены Жоль. Мне не оставили ни одного документа. У меня изъяли 34 единицы каких-то, там были ноутбуки, компьютер у меня стационарный был еще старый, телефоны забрали, флешки. Я тогда не придала значения, я думала, что это связано было. Раньше я ехала с Федыничем и Автуховичем, мы возвращались из Латвии на границе с Россией, нас задержали, и у меня забрали тогда деньги. У них тоже забрали, я не знаю, они там вернули свое имущество, не вернули, но потом забрали под видом, что деньги фальшивые. Праз некалькі дзён пасля ператрусу спадарыня Алена даведалася пра затрыманне Мікалая і ягоных знаёмых. Изъяты автомат, пистолеты, глушитель, около 1500 патронов, 8 тротиловых шашек, 8 ручных гранат. В этом репортаже все мои друзья, мы уверены, что это не его голос был. То есть то, что было в репортаже, это был не его голос. Я могу подтвердить. Спадарыня Алена вымушаная была з'ехаць за мяжу. У нашай краіне яна не пачувалася ў бяспецы. То, что начало происходить дальше, оно вообще не подчиняется никаким, я даже не понимаю, никакому здравому смыслу. Падчас рыхтавання сюжэту да эфіру стала вядома, што Аўтуховіч перахварэў на каранавірусную інфекцыю ў цяжкой форме. Таксама Васіль Завадскі паведаміў нам, адвакат нарэшце трапіў да свайго падабароннага. Могу увидеть ваши документы? Да, конечно.
Вось на гэтым месцы 11 кастрычніка я разом з некалькімі іншымі журналістамі быў затрыманы супрацоўнікам ГУС Мінвыканкама Романом Лашкевичем. Куда проехать? Куда проехать? Побач остановіўся бус, ён падышоў к нам і запатрабаваў прад'явіць нашы акрэдытацыі. Журналісты тады былі ў адмысловых камізэльках прэса, ды мелі пасведчанне. Але ён запатрабаваў ад усіх нас праехаць у Кастрычніцкі РАУС, каб зацвердзіць тое, што мы действительно журналісты. Па дарозе ў РУС мы некалькі разоў спыняліся, і до нас у бус падсаджвалі іншых журналістаў. Там былі журналісты Белта, Russia Today, РИА Новости. В общем, усі тыя, хто не прадстаўляе дзяржаўныя СМІ. У выніку на затрыманых склалі протаколы за непадпарадкаванне міліцыі. І по одному, по два журналіста выводзілі, там складалі протоколы, у некаторых адбіралі тэхніку, і все, і адпускалі. То есть вось гэта так. Ну, мяне працавалі 10, каля 3-4 гадзін ночы. У Змітра сканфіскавалі фотоапарат, што фактычна спаралізавала ягоную працу як фотакарэспандэнта. Мне галоўны рэдактар параіла звярнуцца ў фонд падтрымкі журналістаў. Вось, я напісаў туды ліст электронны, прыклаў сканы ўсіх дакументаў, і яны тады ўжо літаральна праз 10 дзён да мяне прыйшлі грошы. Я даклаў трошкі сваіх, і тады ўжо набыў камеру. Складзены ў кастрычніку протакол некалькі разоў адпраўлялі ў РУС на дапрацоўванне. 11 снежня тэрмін прыцягнення Змітра да адказнасці закончыўся. Суд над ім так і не адбыўся. Але толькі 4 студзеня бягучага года я здолеў забраць сваю тэхніку. Пашкоджанняў яна не мела, такое ўражанне, што я вообще ніхто не кранаў нават. Да вот батарэйка не села. У падобнай сітуацыі апынуліся і журналісты нашай Нівы. На рэдактара выдання Ягора Мартиновича ўвогуле завялі крымінальную справу за паклёп. У ягонай хаце і ў рэдакцыі праводзіліся ператрусы. З 9 жніўня незалежныя журналісты правялі за кратамі больш за 1200 содняў. За тое, што яны выконвалі сваю працу, іх аштрафавалі амаль на 60 000 рублёў. 8 наших калегаў, у тым ліку 2 журналісткі Белсату, застаюцца за кратамі пад крымінальным пераследам. Дзякуючы Беларускай асацыяцыі журналістаў, пра ціск на незалежныя медыі ведаюць далёка за межамі нашай краіны. Мы не ведаем, што спрацуе, што дапаможа вызваліць таго ці іншага чалавека, але чым гучней чуваць імёны журналістаў, чым больш гучна ідзе размова пра справы, пра ціск, пра пераслед, тым больш ёсць верагоднасць, што ўлада пойдзе недзе на саступкі, магчыма, пойдзе на вызваленне таго ці іншага чалавека. Міжнародная рэакцыя не так даўно дапамагла вызваліць Сергея Якубова, якога ў выніку дэпартавалі з Беларусі ў Расію. На жаль, цяпер следчыя суды і розныя карныя органы, яны мала звяртаюць увагу на міжнародны розгалас, а з другога боку, раней ці пазней улада пойдзе на нейкія перамовы. Менавіта таму, на думку Беларускай асацыяцыі журналістаў, вельмі важна, каб пра рэпрэсаваных не забываліся і самі беларусы. Катерине Андреевой, Дарье Сюльцовой и Катерине Борисевич. Там приходят реально сотни листов, яны паведамляюць. Вельмі важна, што людзі выходзяць на акцыі салідарнасці і кажуць пра неабходнасць вызваліць журналістаў. Важна, што людзі падтрымліваюць сем'і гэтых калег. Важна, што людзі дапамагаюць з перадачамі і, в прынцыпе, эта сітуацыя гучыць унутры краіны. І бачым, што цяпер нас, скажыце, а чаму нас затрымліваюць? Можна даведацца? Выключайце камеру, мікрафон. Выключаем, так? У якім выпадку міліцыя мае права арыштаваць рэчы па адміністратыўнай справе і як доўга іх могуць не аддаваць, а таксама ці магчыма атрымаць кампенсацыю за пашкоджаную тэхніку. Даведаецеся з нашай наступнай рубрыцы «Ведай свае правы». Затрыманні, ператрусы, в обшукі, выманне і канфіскацыя тэхнікі ў незалежных арганізацый і медыяў ужо даўно сталі звычайнаю з'яваю для сучаснай Беларусі.
Але нават у сітуацыі прававога дэфолту ды відавочна палітычных рашэнняў адмыслоўцы раяць спрабаваць адстойваць свае правы. У якіх выпадках і што можа забраць міліцыя? На самом деле перечень как таковой не существует. Написано в кодексе о том, что могут быть изъяты любые вещи, деньги, документы, предметы, которые позволяют правильно разрешить судьбу административного дела. Як мусіць афармляцца выманне рэчаў? Какой-то протокол составляется, и туда вносится перечень изъятого имущества. Проблема в том, что не всегда копия этого протокола дается на руки. Например, у милиции нет обязанности составлять протокол при осмотре помещения. Ну, обязанность протокол составлять есть, но нет обязанности вручать копию протокола при осмотре места административного правонарушения. Ці можа гаспадар прысутнічаць падчас экспертызы рэчаў? По административному делу даже нет обязанности у него знакомить, у органа нет обязанности знакомить с тем, что экспертиза будет проходить. Поэтому, в принципе, вот такой обязанности присутствовать при проведении экспертизы с этим имуществом закон нам не предоставляет, и, соответственно, милиция наши права в этом плане никак не защищает. Калі віна ўладальніка даказаная, што робяць з рэчамі? Тогда суд решает судьбу вещей. Либо конфисковывать, либо возвращать лицу. Ну, там бывают вещи, которые суд может постановить уничтожить. Для того, чтобы назначить как вид наказания конфискацию, эта конфискация должна быть прямо прописана в санкции к этой статье. У чым розніца паміж канфіскацыяй і выманнем? Конфискация – это наступает по постановлению суда в административном процессе, и государство переходит в собственность навсегда. Какое-то имущество, связанное с административным правонарушением. Як доўга могуць трымаць вынятыя рэчы? До вступления в силу постановления по делу об административном правонарушении, либо тогда или до прекращения дела. То есть весь срок ведения административного процесса они эти вещи оставляют у себя. Ці магчыма забраць тэхніку раней, чым закрыюць справу? В законе эта процедура никак не урегулирована, и, соответственно, если есть возможность вступить в диалог, то, конечно, этой возможностью стоит воспользоваться. Можно попробовать обратиться с ходатайством, чтобы эту технику вернули. Это ходатайство рассмотрит орган, ведущий административный процесс, и, может быть, вернет. Што рабіць, калі вынятую тэхніку вяртаюць сапсаваную? Чтобы себя обезопасить от повреждения техники на время изъятия, очень важно в акте, в протоколе, который будет составляться, обязательно указывать о том, что она в работоспособном состоянии находится. А собирать документы и потом просить через суд взыскать стоимость поврежденного имущества, безусловно, надо. Ці прадугледжваецца кампенсацыя за згубленую за час вымання актуальнасць тэхнікі? Моральное устаревание, такого нет понятия в Гражданском кодексе, а ухудшение в связи с истечением срока, явное удешевление стоимости имущества, которое находилось в распоряжении государственного органа, я бы через это, может быть, попробовал бы, если действительно у кого-то несколько лет имущество было изъято, попробовать через логику уменьшения его стоимости, наверное, можно посудиться. Ці магчымая кампенсацыя, калі выманне тэхнікі фактычна спыніла працу яе ўладальніка? По закону вред, причиненный незаконными действиями органа, ведущего административный процесс, должен быть возмещен. Причем все виды вреда. Моральный, материальный, физический вред, вред здоровью. Он должен быть возмещен. Но логика и конструкция этого возмещения вреда такая, что на самом деле его взыскать очень сложно. Для этого надо, чтобы решение органа было признано незаконным. И, соответственно, добиться признания какого-то процессуального решения незаконным, в этом есть сложность. Падсумуем. Калі у вас вымаюць рэчы, патрабуйце копію пратаколу з дакладным пералікам і апісаннем стану рэчаў. Вярнуць рэчы да закрыцця справы ды прысутнічаць падчас іх экспертызы можна, але трэба дамаўляцца і пісаць хадайніцтвы. Калі вашыя рэчы сапсавалі, яды састарэлі або выманне спыніла вашую працу, патрабуйце кампенсацыі. Пішыце нам на адрас. Глядзіце нас на старонцы belsat.eu. А таксама заходзьце на нашу старонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.